Новыя ўзоры вужакі. Казка Александра Карнейчука. Жыла-была вужака. Яна была яшчэ зусім маленькая, але ўжо ўмела залазіць на самыя высокія дрэвы і лічыць да 20. Маленькая вужака сябравала з усімі ў лесе, але больш за ўсё з альпакай, аднарожкай і васьміножкай. Іх любімым заняткам было збіраць ягады, жалуды і кветкі, а потым нанізваць іх на ніткі, пераўтвараючы ў каралікі. Калі каралева вужакаў, маці маленькай вужакі, дазваляла, сяброўкі адчынялі чароўны куфар са строямі і з запалам убіраліся, здзіўляючы адна адну сваёй прыгажосцю. Адным сонечным днём яны, як звычайна, сабраліся ля куфра, каб прыдумляць новыя ўбранні. Але вужака раптам заўважыла, што яе скура пачала неяк дзіўна цягнуцца і свярбець на спіне. Яна якраз апранала касцюм русалкі, калі дотык мяккай тканіны выклікаў яшчэ большы сверб. «Штосьці здарылася?» – запытала альпака. Яна апранула джинсавую камізэльку, шырокія нагавіцы і чорныя акуляры, рыхтуючыся пачуць чарговае вау. Але разгублены выгляд сяброўкі збянтэжыў яе. «Не, ўсё добра», – паспешліва адказала вужака і паспрабавала ўсміхнуцца. Але скура на спіне зноў напружылася, нібы маленькі вожык пракаціўся клубочкам па ёй. «Сапраўды?» – аднарожка асцярожна дакранулася да яе сваёй цёплай пысачкай. Вужака рэзка адскочыла. «Не трэба!» – крыкнула яна, і ўся кампанія ў імгненне сціхла. Альпака і васьміножка пераглянуліся. Аднарожка адступіла на крок, апусціўшы вочы. «Добра, мы не будзем дакранацца», – ціха сказала яна. Вужака адчула, як яе шчокі загарэліся сорамам, і яна хутка ўпаўзла пад стары пень на іншым баку пляцоўкі. Наступным ранкам маленькая вужака рушыла ў каралеўскую нару да маці. Тая сядзела ля ўваходу і чысціла карону. «Мама!» – жаласліва паклікала вужака. «Са мной нешта не так. Моя скура, яна баліць і непрыемна свярбіць». Каралева адклала карону і нахілілася да спіны дачкі. «Вось тут?» Дачка кіўнула. «Золатка маё, гэта лінька. З табой усё добра. Ты расцеш, і ў цябе расце новая скура». «А куды дзенецца старая?» – спалохалася вужака. «Яна злезе з цябе, але не бойся», – маці мякка абняла яе хвастом. «Кожная змяя праходзіць праз гэта. Настае час, калі старое знікае і перастае быць тваім. Але ведай, новая скура зазяе яшчэ прыгажэй». Вужака павольна павяла хвастом, і ёй здалося, што пад скурай сапраўды з'явіліся новыя лусачкі. «Яны іншыя», – прашаптала яна, уважліва прыслухоўваючыся да сябе. «Але што, калі я стану не такой, як раней?» Маці ласкава дакранулася да яе галавы. «Ты станеш не такой, як раней», – сказала яна. «Так ты расцеш. Але ж уся твая дабрыня, твая цікаўнасць, твоё сэрцайка, усё застанецца з табой. Зменіцца скура, а не ты». Вужака прыціснулася да маці і цалкам супакоілася. «А каб было лягчэй», – працягнула каралева, – «прымі цёплую ванначку. Так старая скура хутчэй саслізне. А калі надыдзе момант лінькі, лёгенька ўкусі сябе за хвост і пацягні. Гэта наш маленькі сакрэт. Ён дапаможа скуры сысці». Калі вужака выпаўзла з каралеўскай нары, сонца ўжо свяціла высока над дрэвамі. Яна запаўзла на свой любімы камень, пагрэцца і зноў адчула, як цягнецца скура. Але цяпер было не так страшна. Яна ведала, што там, пад скурай, нараджаюцца новыя ўзоры. Ёй ужо не цярпелася паглядзець на іх. Толькі яна прымружыла вочы ад сонечнага цяпла, як да каменя падышлі альпака, аднарожка і васьміножка. «Вужачка, вось ты дзе? Мы так перажывалі!» – закрычала альпака і падбегла яе абняць. Але яна спынілася на паўкроку, убачыўшы спіну вужакі, на якой пачала ўздымацца скура тонкімі лусачкамі. «Ой!» – усклікнула яна. «У тебя ўся спіна у расколінках. Ты не захварэла?» Аднарожка падышла бліжэй і схіліла галаву, узіраючыся ў трэшчынкі. «Зараз я паспрабую цябе падлячыць», – сказала яна і міргнула. Над рогам заіскрылася маленькае воблачка пылу, і некалькі пылінак апусцілася на спіну змейкі. Вужака здрыганулася. Пылка затаў скуру так, быццам маленькія мурашкі забеглі па лусцэ. «Не варушыся», – папярэдзіла аднарожка. «Трэба, каб усё дакладна трапіла».
Васьміножка таксама падышла і асцярожна падсунула адно шчупальца пад вужаку, нібы спрабуючы памераць тэмпературу. «Гэта ўсё ад таго, што ты учора шмат вісела на дрэвах», — упэўнена сказала яна. «У цябе, мусіць, спіна расцягнулася. Дай я праверу». «Спыніцеся!» — ціха праскуголіла вужака, але голас бядняшкі растварыўся ў гамонцы сябровак. «Пачакай хвілінку, зараз усё будзе добра», — сказала аднарожка, утвараючы новае воблака пылу. «Нельга так доўга вісець на галінках», — буркнула васьміножка. «Так у любога спіна забаліць». Альпака нахілілася яшчэ бліжэй і паспрабавала скалупнуць старую лускавінку. «Не трэба!» — закрычала ўжо на ўвесь голас вужака. Яна скруцілася тугім кольцам і ў адно імгненне саслізнула з каменем. Сяброўкі паспелі толькі ўбачыць, як яе хвосцік бліснуў на сонцы, а потым знік у траве. Вужака паўзла, не азіраючыся, пакуль не дабралася да старога дуба, карэнні якога стваралі цёмны зацішны куток. Яна ўляглася там, сціснуўшыся ў маленькі клубочак, і толькі тады адчула, як хутка б'ецца сэрцайка. Скура на спіне пульсавала і нібы цягнулася сама па сабе. Гэта было не балюча, але дзіўна. Вужака адчула сябе маленькай і безабароннай. «Яны ўсё не так зразумелі», — думала яна. «І я накрычала. А калі яны цяпер не захочуць са мной гуляць?» Ад гэтай думкі яна яшчэ мацней прытулілася да халоднай зямлі. Раптам яна ўзгадала словы маці. «Прымі цёплую ванначку. Так старая скура лягчэй адпусціць цябе». Непадалёку ад дуба зіхацела невялікае лясное возера. Змейка асцярожна слізганула туды. Вада была цёплая, сонца добра прагрэла бераг. І вужака павольна выпрасталася на яе лёгкіх хвалях. Па спіне прабеглі прыемныя дрыжыкі. Скура, быццам перасохлая глеба, пачала набірацца вільгаццю. Лусачкі на краях прыўзняліся, зусім трохі, і вужака зразумела, пачалося. Яна глыбока ўздыхнула. «Я змагу, мама казала». І тут яна ўзгадала другую параду, іх маленькі сакрэт. «Калі надыдзе момант, лёгенька ўкусі сябе за хвост і пацягні. Гэта дапаможа скуры сысці». Вужака паглядзела на свой хвосцік, які плёскаўся ў вадзе, і на момант засумнявалася. Яна адчувала сябе напалоханай, але новыя лусачкі ўжо пульсавалі пад скурай, просячыся вонкі. Яна падцягнула хвосцік бліжэй, далікатна дакранулася да яго зубкамі. Невялікі ўкус, вось так. Скура на спіне затрашчала, і раптам вужака адчула дзіўны глыбокі спакой, быццам яна замкнулася сама на сабе, зрабілася кругам, неверагодна спакойным, магутным кругам, які ціха мірна гойдаецца на хвалях. Вада вакол заціхла, возера замоўкла, лінька пачалася. Ціхі хруст прайшоў па ўсёй спіне, потым яшчэ адзін і яшчэ. Вужака падняла хвосцік і пацягнула за яго мацней. І вось скура на яе галаве раскалолася, і праз вузенькую шчылінку выслізнула яркая пысачка. Потым праціснулася галава, шыя. Вужака вынырвала з самой сябе павольна, лусачка за лусачкай, вызваляючы сакавітыя ўзоры новага цела. Яны сапраўды былі іншымі і прыгожымі, і яна адчула нешта, чаго не адчувала ніколі, спакойнае разуменне, што так і мусіць быць. Калі з вужакі сышоў апошні кавалачак старой скуры, яна лёгкім упэўненым рухам нырнула ў ваду, уючыся там у прыгожым танцы маленькай змейкі. Яе бакі зіхацелі на сонцы, зялёным, блакітным, жоўтым колерам, нібы ў пяску расчынілася скарбонка з самацветамі. У гэты момант з-за кустоў выглянула альпака. «Ой, што гэта?» — вырвалася ў яе. Вужака спынілася танцаваць, а потым няспешна выбралася на бераг. Новыя лусачкі працягвалі свяціцца, ад чаго яна выглядала незвычайна, амаль казачна. «Альпака, гэта я!» — нясмела сказала змейка. Аднарожка высунулася следам, уся запудраная магічным пылам. «Святы мох ляснога дуба!» – прашаптала яна. «Вужака, гэта сапраўды ты?» Тут пачуўся звонкі пляск. Гэта васьміножка ўвалілася ў ваду, падняўшы ўсе 8 шчупалец ад здзіўлення. Усе засмяяліся. «Вужака!» – ціха прамовіла альпака. «Мы вельмі перапалохаліся, калі ты ўцякла, але цяпер я бачу чаму». Вужака схіліла галаву. «Я... думала, што вы не зразумееце і што не захочаце гуляць са мной, калі я, буду іншая».
Аднарожка падышла з другога боку. «Іншая не значыць чужая», – мякка сказала яна. «Усе мяняюцца. У мяне вунь хвост кожную вясну змяняе колер. І нічога». Васьміножка падплыла бліжэй да берага, выцягваючы шчупальцы ў вадзе. «Мы проста не ведалі, што адбываецца», – сказала яна, крыху саромячыся. «І выбачай, што не выслухалі цябе, а адразу кінуліся лячыць». Вужака усміхнулася. Альпака асцярожна працягнула лапу. «Ты ўсё яшчэ наша сяброўка, з новым узорам, але са старым сэрцайкам». Вужака падпаўзла бліжэй і мякка абняла ўсіх сваім зіхатлівым хвастом. «Я так па вас сумавала», – ціха сказала яна. «Гайда да куфра», – запалам прапанавала альпака. «Будзем рабіць новыя каралі пад твае новыя лусачкі». «Можна», – адказала вужака. «Толькі цур сёння кожны ўбор атрымае сваю вау». «Згода», – у адзін голас адказалі сяброўкі. Да самага вечара яны прымервалі ўбранні, смяяліся і выбіралі пацеркі. А найбольш усіх рассмяшыла тое, як васьміножка ўзяла старую скуру вужакі і нацягнула сабе на адно са шчупальцаў, нібы панчоху.